Нельга злаваць Крэмль, а то ён жа ўключыць еўрапейскую цану на газ. І што? Ён забароніць продаж беларускіх тавараў у Расіі. І што? Гэта вядома. Не слова Лукашэнкі. І тым болей не каго-небудзь з ягонага атачэння. Гэта слова кіраўніка незалежнай краіны, прэм'ер-міністра Арменіі Нікола Пашыняна, які ідзе на чарговыя выбары з лозунгамі еўрапейскай інтэграцыі, якому пагражаюць і Пуцін, і Лукашенко. Арменія сёння цалкам залежная ад Расіі. У ёй 2 ваенныя базы, увесь газ кантралюе дачка Газпрому, Газпром Арменія, доля ў замежным гандлі, як у Беларусі да 2020 года. І вось такая залежнасць не замінае народу Арменіі пасылаць Крэмль куды падалей. Чаму? Таму што незалежнасць не можа быць прадметам маніпуляцыі, ціску, гандлю. Яе нельга прадаваць за танны газ і іншыя дробныя падачкі з крэмлёўскага стала. Гэта агідна. Арменія не прадаецца. І ў яе вельмі годны лідар. Я вельмі спадзяюся, што і Беларусь калісьці пабачыць такога ж адданага інтарэсам краіны лідара. Нельга прадаваць незалежнасць. Нельга гандляваць краінай.